Іх вядуць па жытняй сцяжынцы, 4 пад канвоем, з дому. 14 старэйшай дзяўчынцы, 3 гады хлапчуку малому. Разам з імі в падвал халодны гоняць цётку, сястру Міная. А Мінай – гэта бацька іх родны. Бацька родны, мсціўца народны. Піша вораг аб ім у газетах, аб чырвонай брыгадзе ягонай. Па ўсіх былых сельсаветах клеюць новы загад суровы. Са слупоў, са сцен, аканіцаў пагражаюць Мінаю загадам. Ён павінен скарыцца, з'явіцца, здацца ў рукі фашысцкім уладам. І вісіць той загад друкаваны на Мінаевай хаце і клеці, а не з'явіцца. Расстраляны будуць заўтра заложнікі, дзеці. У чаканні смяротнага часу у падвале дзеці Міная. З імі цётка іх родная разам. Ёй таксама расстрэл пагражае. А чаму нас вартуюць салдаты? Знаць маленькаму хлопчыку трэба. А чаму не пускаюць за кратаў, за якімі і сонца, і неба? А ці скора нас вызваліць, татка? Скора, цётка гаворыць малому. Татка прыйдзе і ўсім нам, дзіцятка, волю дасць, і мы пойдзем дадому. А чаму не прыходзіць ён? Сыну цяжка ўсё растлумачыць адразу.